Люблю наш край, сторонку гэту, где я родилася, росла, где першы раз познала счастье, слезу нядолі пролила. Люблю народ наш беларускі, хаціны ў зелені садоў, залочаныя збожжам нівы, шум нашых гаяў і лясоў. Jak odnalezione zwierzę, что ходят у пустыни, ведают ямы своей. Птушки, что летают у поветря, ведают гнезда своя. Рыбы, что плавают по морю и у реках, чуют виры свои. Пчелы летим, подобные паромец в лесой. Так і людзі, дзе нарадзіліся і ўскормлены, да таго месца вялікую ласку маюць. Не шукайце красы за морамі, узбярэжжаў з высокімі горамі. Прыязджайце да нас на Полачыну, пахадзіце яе прасторамі.